Дзень добры, шановнае гаспадарства, шановныя калегі. Рады сёння бачыць вас на чарговым нашым спатканні з кавай, дзе прысутныя гісторыкі. Ну і адпаведна чарговая наша сустрэча прысвечана такой тэме, як выбары. Як здзяйснялі выбар нашыя продкі ў мінулым? Як яны шукалі кансэнсус? Як спрачаліся? Як вырашылі прымаць рашэнне большасцю галасоў? Да чаго гэта прывяло? Паразважаем, паспрачаемся. Магчыма, будуць вельмі вострыя пытанні, і мы на іх спадзяемся. Ну і хацеў бы прадставіць сённяшніх нашых удзельнікаў. Гэта прафесар, доктар гістарычных навук Александр Иванович Груша, адпаведна доктар хабілітаваны Андрей Владимирович Мацук, супрацоўнік Інстытута гісторыі Польскай акадэміі навук, і адпаведна Александр Иванович таксама супрацоўнічае з Інстытутам гісторыі Польскай акадэміі навук. Мадэраваць і удзельнічаць у дыскусіі будзе таксама дактарант Беластоцкага універсітэта Андрей Радаман, абарона якога адбудзецца, як я спадзяюся, у бліжэйшую сераду, і таксама запрашаю ўсіх, хто хоча пабачыць, як гэта адбываецца. Ну і зараз пачнем, напэўна, з найбольш ранняга перыяду гісторыі Вялікага княства Літоўскага, калі ўзнікае ўвогуле інстытуцыя, парламенцкі, ўвогуле досвед, калі атрымалі нашыя продкі. Вельмі падрабязна пра гэта нам раскажа Александр Иванович. Калі ласка. Дякую. Паважаныя калегі, так, Андрей правильно адзначыў, што выбар – гэта вельмі істотная частка нашай гісторыі, хаця я хацеў бы адразу звярнуць увагу на тое, што выбар, шляхецкі выбар, соймавы выбар – гэта все-таки тое, што належала не всяму насельніцтву. Гэта не дэмакратычныя выбары, гэта не ўсенародныя выбары, гэта тыя выбары, якія ажыццяўляла невялічкая, хоць і вельмі значная ў сацыяльным і палітычным плане група насельніцтва шляхта. Шляхта, якая называлася баярамі, шляхта, якая называлася яшчэ ў некаторых рэгіёнах зямянамі на польскі лад і гэтак далей. Я хацеў бы звярнуць увагу на той факт, што той перыяд, якім займаюся, гэта яшчэ не шляхецкая дэмакратыя, гэта яшчэ не палітычны народ. Гэта толькі пачатак таго, што нарэшце прывядзе да паўнацэннага сойму. Сойму Вялікага княства Літоўскага, хоць паняцце сойм, ён ужо існаваў у 15 стагоддзі, на працягу ўсяго 15 стагоддзя, але і нават у гэты час пачалося патрошкі юрыдычнае афармленне гэтай інстытуцыі, але ўсё ж такі гэта не той сойм, пра які будуць гаварыць мае калегі, сойм другой паловы 16 стагоддзя, 17, тым больш 18 стагоддзя. Перад тым, як я перайду да сутнасці тэмы, я ўсё ж такі хацеў спыніцца вось на якіх фактах. Для таго, каб мы маглі паўнацэнна разважаць на тым, што ўяўляе сабой вось гэта інстытуцыя, якая стала называцца соймай, мы павінны мець уяўленне, што такое Вялікае княства Літоўскае з пункту гледжання уладкавання ўлады. Калі мы гаворым пра 15 і пачатак 16 стагоддзя, можа быць, нават і пра першую палову 16 стагоддзя, Вялікае княства Літоўскае – гэта ў першую чаргу сукупнасць розных земляў. Вялікага княства Літоўскага ў вузкам сэнсе гэтага слова, то Вялікае княства Літоўскае, якое раней называлася Літоўская зямля. І калі карыстацца тэрміналогіяй, якая з'явілася ў 30-х, 40-х гадах 16 стагоддзя, панства і землі да яго прыслухаючыя. Вось гэта не проста формула, гэта тая формула, пад якой быў рэальны змест. Вялікае княства Літоўскае – гэта не цэнтралізаваная дзяржава, дзе усе справы былі сканцэнтраваны ў цэнтры, у Вільні, пры двары Вялікага князя Літоўскага. Гэта сукупнасць палітычных і паўпалітычных утварэнняў, якія былі звязаныя уладай Вялікага князя Літоўскага. Галоўны абавязак падданых Вялікага княства Літоўскага – гэта быць верным, гэта выконваць абавязкі. І першы галоўны
духоўны абавязак шляхты, дзякуючы якой шляхта і стала шляхта, і, уласна кажучы, гэта выкананне самай складанай з усіх пунктаў гледжання і з фізічнага, і эмацыянальнага, і псіхалагічнага, гэта выкананне ваеннай службы. Дык вось, што можна сказаць пра выбары? Я ўжо казаў, што Сейм, Сойм, як ён называўся ў дакументах, у крыніцах Вялікага княства Літоўскага, ён пачаў фарміравацца ў 15 стагоддзі, нават у 15 стагоддзі ён набыў нейкія юрыдычныя рысы. Для таго, каб мы атрымалі больш-менш такое цэльнае ўяўленне пра гэты Сейм, я звярнуся да крыніц канца 15 стагоддзя. Гэта 1492 год, калі памёр польскі кароль і вялікі князь літоўскі Казімір, і ўзнікла патрэба выбару гаспадара на вялікім княстве літоўскім, выбары новага вялікага князя літоўскага, новага правіцеля, новага кіраўніка дзяржавы. Што зрабілі паны рада, якія тады замяшалі, выконвалі абавязкі вышэйшай улады ва ўсёй краіне? Яны разаслалі з горадна, сучаснага Гродна, лісты да розных зямель Вялікага княства Літоўскага. У гэтым пераліку фігуруе Киевская земля, Полацкая, Віцебская земля, Смоленская земля, таксама Волынь, што цікава, Жамойц там не прысутнічае. Лісты з запрашэннем прадстаўнікоў гэтых зямель прыняць удзел у выбарах новага гаспадара Вялікага княства Літоўскага. Ну, літаральна так і сказана. Яны называлі вось гэтае прадстаўніцтва зямель сваімі братамі, мілымі прыяцелямі і запрашалі іх прыехаць да Вільні на дзень святога Іллі, каб абраць вялікага князя літоўскага. Прычым, вельмі важная фармуліроўка. Яны запрашалі не ўсіх, яны запрашалі старшых прадстаўнікоў гэтых зямель, князёў, баяр, 10, альбо 20, альбо менш, альбо больш, каб яны прынялі удзел у гэтай вельмі важнай працэдуры. Звернем увагу, гаворка ідзе пра старэйшых прадстаўнікоў гэтых зямель. Запрашэнні не індывідуальныя, яны не адносяцца да нейкіх прыватных асоб, гаворка ідзе пра прадстаўніцтва, старэйшае прадстаўніцтва. Гэта прадстаўніцтва, якое мела аўтарытэт у сваіх землях, якое мела ўплыў у сваіх землях. Менавіта яно і запрашалася на гэтыя выбары. Зноў жа падкрэслю вось які момант. Усё ў тым, я казаў, што гэта Вялікае княства Літоўскае, гэта сукупнасць палітычных і паўпалітычных утварэнняў. І я таксама казаў, што Вялікае княства Літоўскага не было цэнтралізаванай дзяржавы. Гэта значыць, што частка спраў, важных спраў вырашалася ў цэнтры пры двары Вялікага князя Літоўскага, а частка спраў, якія датычыліся ў тым ліку і гэтых зямель, вырашаліся на месцы, у саміх гэтых землях. Хто іх вырашаў? Ну, адпаведна, першую ролю выконвалі намеснікі вялікага князя, яны былі прадстаўнікамі вялікакняжскай улады ў гэтых землях, але яны заўжды вырашалі гэтыя справы, які б яны не былі, ці датычыліся адміністравання, ці суда, ці мясцовае заканадаўства. Мясцовае заканадаўства таксама існавала у атачэнні мясцовых прадстаўнікоў. У першую чаргу тых, якія вось гэты вышэйзгаданыя лісты назвалі старшымі прадстаўнікамі. Вось гэта інфармацыя дае нам падставы вызначыць механізм гэтага выбару. Вялікі князь ці яго прадстаўнікі ў асобе паноў рады Вялікага княства Літоўскага у вузкім сэнсе гэтага слова запрашаюць прадстаўнікоў гэтых зямель, але прыязджаюць на гэтыя выбары, на Сейм, на Сойм тыя прадстаўнікі, якія фактычна абіраюцца на месцы. Ну, як правіла, я не ведаю, як тут дакладней сказаць, выбіраюцца, не выбіраюцца, таму што ўсе ведалі, хто старэйшы. Але калі існавала нейкая рэгламентацыя, 10 альбо 20 чалавек, як сказана ў гэтых дакументах, то, напэўна, нейкія выбары ажыццяўляліся. Гэта значыць, ні вялікі князь, ні паны рада выбіралі, каго запрасіць, а гэты выбар ажыццяўляўся
застаўся на месцы. Александр Иванович, а скажите ласак, ось, ну, калі я ў свой час пісаў там такі артыкул для энцыклапедыі, я ведаю, што крытэрыі маглі быць рознымі выбару. Напрыклад, ад гербавых братстваў, магчыма, хтосьці нават прыязджаў на соймы, таму што займаў нейкую пасаду. Спагаджаецеся? Так, у дадзеным выпадку, да гэта я яшчэ не дайшоў, я пра гэта, конечно, скажу, але я спрабую знайсці ядро таго механізма і тым ядром, старажытным ядром, традыцыйным ядром той старой традыцыі, якая дзейнічала ў гэты час, быў першую чаргу выбар старэйшых прадстаўнікоў зямлі. Я зараз працягну, потым яшчэ дабаўлю. Бясспрэчна, вельмі характэрны факт. Ён закрываўся у адным з летапісаў беларуска-літоўскім, у евраінаўскім летапісу. Там ёсць паведамленне пра сойм Вялікага княства Літоўскага, які адбыўся ў кастрычніку 1529 годзе, калі быў поднесёны на Вялікае княства Літоўскае Жыгімонт Аўгуст. Малады юнак, яшчэ дзіцё Жыгімонт Аўгуст. І летапіс вельмі падрабязна распавёў, як ажыццяўлялася рассадка падчас гэтага сойму. Гэта сімвалічная прастора. Калі хтосьці аказваўся ў атачэнні вялікага князя, адразу пачынала дзейнічаць вось гэта сімвалічная прастора, і рассадка, размяшчэнне тых ці іншых прадстаўнікоў зямель і прадстаўнікоў улады Вялікага княства Літоўскага мела вельмі вялікае значэнне. Дык вось, ну, па правую, па левую руку сядзелі, само собой разумеецца, паны рада, вышэйшы пасля Вялікага князя літоўскае прадстаўніцтва улады, вярхоўнай улады Вялікага княства Літоўскага, але і там прысутнічалі і прадстаўнікі зямель. Дарэчы, яны не стаялі, як можна назіраць, напрыклад, па больш позніх літаграфіях, яны сядзелі. Дык вось, на самым шаноўным для іх, для гэтага прадстаўніцтва месце сидзелі прадстаўнікі кіеўскай зямлі, потым смаленскай зямлі, што характэрна, Смаленска ўжо не ўваходзіў фактычна ў склад Вялікага княства Літоўскага, але прадстаўніцтва смаленскай зямлі захоўвалася. Потым сядзелі палачане, потым наўгародцы. Гэта, дарэчы, цікава, таму што гэты факт паказвае, што наўгародскі павет разглядаўся традыцыйна як зямля. Вось, пасля наўгародцаў сядзелі віцебляне, а за імі прадстаўнікі Волынскай зямлі і Жамойці. Правда, калі гаварыць пра вось гэтыя падзеі, то паміж волынянамі і жамойтамі адбылася спрэчка, хто дзе павінен сядзець, хто павінен быў сядзець на больш уганараваным месцы ў дачыненні да Вялікага княства Літоўскага. Гэта значыць, што прадстаўнікі зямель, яны прадстаўлялі Вялікае княства Літоўскае, прадстаўлялі падчас вырашэння вельмі важных ключавых пытанняў Вялікага княства Літоўскага. Калі гаварыць пра крыніцы канца 15 стагоддзя, гэта выбары Вялікага князя Літоўскага, фактычна кіраўніка дзяржавы. Калі гаварыць пра сейм, пра вось гэты сейм, які я згадаў 1529 года, гэта таксама выбары яшчэ маладога, фармальныя выбары будучага фактычнага Вялікага князя Літоўскага Жыгімонта Аўгуста. Інакш кажучы, калі вось падсумаваць тое, што сказана, то першай формай вось такіх выбараў было дэлегаванне улады мясцовымі прадстаўнікамі, дэлегаванне старэйшым прадстаўнікам гэтых зямель на сойм усяго Вялікага княства Літоўскага. Зноў жа звяртаю ўвагу, што гаворка ідзе пра вырашэнне ключавых пытанняў. Іншая справа,
ці сапраўды вось гэта прадстаўніцтва прымала актыўны і дзейсны удзел у вырашэннях гэтых пытанняў. Ці яны толькі моўчкі згаджаліся з тым рашэннем, якое прымала Рада Вялікага княства Літоўскага, але нават і маўклівая прысутнасць гэта таксама вельмі важны фактар, паколькі ён дэманструе, па-першае, еднасць палітычнага цела Вялікага княства Літоўскага, а па-другое, іх згоду. Вось. Гэта сярэднявечча, гэта яшчэ сярэднявечча, і з гэтым трэба пагадзіцца. Але, адказваючы на ваша пытанне, я хацеў бы дабавіць, што, канешне, Сейм, ён быў адкрыты для ўсіх прадстаўнікоў Вялікага княства Літоўскага, для ўсіх для прадстаўнікоў усяго шляхецкага саслов'я Вялікага княства Літоўскага. Ніхто не забараняў удзельнічаць, прысутнічаць дакладней на гэтым сейме, хоць, можа быць, і нейкай важнай патрэбы з пункту гледжання ўлады, цэнтральнай улады Вялікага княства Літоўскага ў гэтым удзеле таксама не было. Конечно, Сейм быў прадстаўлены і службовымі асобамі Вялікага княства Літоўскага, але ядро вось гэтых службовых асоб, яно ўваходзіла ў склад паноў Рады, а паны Рады – гэта абавязковая частка ўлады, абавязковыя удзельнікі ўсіх соймаў Вялікага княства Літоўскага, неважна па якіх пытаннях гэты сойм ці паны Рада з удзелам Вялікага князя збіраліся. Я хацеў бы удакладніць гэта пытанне, бо калі я чытаў працы Калянкоўскага, Камянецкага, прысвечаныя якраз перыяду першай паловы 16 стагоддзя, то яны пішуць, што калі мы гаворым пра прадстаўніцтва зямель, не кажучы пра паноў радных, маецца на ўвазе, а калі гаворым менавіта пра удзельнікаў соймаў, якія прымалі рашэнне, напрыклад, пра ухваленне серабшчызны ці надзвычайных падаткаў у час вайны, то на іншыя соймы, калі ехалі прадстаўнікі, ось калегі польскія, яны сцвярджаюць, што гэта былі хутчэй не паслы на сойм, а паслы соймаў паветы, якія, умоўна кажучы, ехалі у Вільню ці ў Наваграда, каб паслухаць, як вялікі князь і радныя паны вырашаюць важныя для дзяржавы пытанні, і потым яны сведчылі, што так все адбывалася ў адпаведнасці з правам, з працэдурай, гэта рашэнне легітымнае, і мы мусім яго выконваць. Ці можна так сцвярджаць? Можна. Гэта іншае пытанне. Тут мы ўваходзім у наступны перыяд развіцця сойма. Спачатку яго прадстаўляюць старшыя прадстаўнікі гэтых зямель. Сітуацыя змянілася ў другой, трэцяй дэкадзе 16 стагоддзя. Вельмі моцна змянілася, таму што змянілася вось па якой прычыне. Мы казалі пра шляхту Вялікага княства Літоўскага, пра тое, што вось гэта становішча, прывіляванае становішча шляхта атрымала дзякуючы выкананню галоўнай службы, ваеннай службы, самай цяжкой службы Вялікім княствам Літоўскім, таму што гэта служба выконвалася за ўласны кошт. Гэта зброя, гэта баявыя коні, гэта ўсё за свой кошт. Даражэй, чым конь баявы ці ўзбраенне былі, напэўна, толькі каштоўныя металы і камяні, калі гаварыць пра рухомую маёмасць. Дык вось, у пэўны час шляхта фактычна стамляецца выконваць гэту службу. Яна перастае выконваць ее дысцыплінавана. Выязджаць падчас мабілізацыі, на попісы, для ўдзелу ў ваенных дзеяннях. Яна папісваецца, дакладней, іх імя ўносіцца ў попіс, які вёў найвышэйшы гетман Вялікага княства Літоўскага, і пакідае пункт мабілізацыі. Пакідае месца мабілізацыі, ігнаруе удзел у
у военных кампаніях. Прычым гэта з'ява была даволі павальная. Вялікі князь выдае розныя выставы, дзе пагражае штрафамі, пагражае пакараннем за невыкананне гэтай службы, але як хтосьці пасмяяўся з панаўрадных кароны польскай, напэўна, трэба было пакараць палову войска Вялікага княства літоўскага, палову шляхецкага апалчэння. Мы можам да гэтага факту адносіцца як заўгодна. Шляхта, маўляў, не выконвае свае галоўныя абавязкі. Але мы павінны разглядаць гэты момант гістарычна. У шляхты з'яўляюцца новыя патрэбы. Яны больш цэняць сваё здароўе і жыццё. Як я ўжо казаў, вялікі князь літоўскі не дайшоў да рашэння грозна караць усіх, хто не выконваў гэтую службу. Ён знайшоў, напэўна, не без падказкі панаўрад Вялікага княства літоўскага, як можна вырашыць гэтую праблему. На шляхту сталі ўскладваць дадатковыя плацяжы, так званая серыбшчызна ці пагалоўшчына, калі яны павінны былі плаціць нейкія сумы, за якія вялікі князь наймаў прафесійнае войска жаўнераў. Усё ў тым, што яны пераўзыходзілі гэтыя жаўнеры з Польшчы, Чэхіі, з іншых заходніх краін по сваёй стойкасці, па свайму майстэрству. Шляхецкае апалчэнне з усіх бакоў, з усіх характарыстык. Гэта было больш эфектыўнае войска, але яго трэба было ўтрымліваць. А паслугі гэтага войска былі даволі вялікімі. І вялікі князь і панарада абавязалі шляхту выконваць гэты падатак. Больш-менш гэты падатак збіраўся. З дапамогай гэтага падатку сапраўды аплачваліся паслугі наёмнага войска, але гэты цяжар для шляхты таксама быў даволі вялікім. Але, разумеючы сваю значнасць з пункту гледжання выдачы гэтага падатку, у шляхты расла самаацэнка. Самаацэнка ў яе і была і раней, але цяпер гэта самаацэнка павысілася, паколькі сапраўды менавіта ад збораў гэтага падатку залежалі стан боездольнасці Вялікага княства літоўскага. І шляхта вспомніла о сваіх правах, о сваіх магчымасцях і стала ў абмен на патрабаванне вялікага князя збіраць гэтыя падаткі, прасіць о пашырэнні іх правоў, о пашырэнні іх улады. Спачатку это адбывалася даволі так скромна, неактыўна, але чым бліжэй да сярэдзіны 16 стагоддзя, тым гучней чуўся голас шляхты. Больш за тое, шляхта стала падаваць сабе як сапраўды даволі важны палітычны орган і нават парушаць трошкі прэрагатывы вялікага князя літоўскага. Вялікаму князю літоўскаму, калі шляхта, напрыклад, прасіла замясціць вакатныя пасады панаўрады ці пашырыць склад тых, хто выконваў ваенную павіннасць, ці увесці шляхецкія суды, вялікі князь даволі гневна адказваў, што гэта не ваша справа, гэта справа вялікага князя, гэта справа панаўрад. Вы парушаеце, маўляў, прэрагатывы, якія вам не належаць. Але залежнасць вялікага князя і панаўрад, увогуле улады Вялікага княства літоўскага ад шляхта, прымусіла вялікага князя ўсё ж такі пагаджацца з пэўнымі просьбамі шляхты. Закончылася гэта тым, што у сярэдзіне 16 стагоддзя, у пачатку 50-х гадоў шляхта сапраўды атрымала фармальна, ва ўсякім выпадку фармальна, права ўдзельнічаць у справе ўстанаўлення памераў ваеннай службы.
Гэта сапраўды дасягненне. Я ведаю, на якія крыніцы спасылаўся Каменецкі і Калянкоўскі, калі казаў, што шляхта сапраўды не прымала такого дзейснага ўдзелу у вырашэнні тых ці іншых справ, ва всякім выпадку ва ўстанаўленні памеру ваеннай службы. Гэта вядомы ліст Гаштольда да каралевы Боны. Гаштольд не быў прыхільнікам пашырэння правоў шляхты, і калі яму прапаноўвалі увесці, напрыклад, шляхецкія суды, даць магчымасць шляхце больш актыўна ўдзельнічаць у сойме, ён адказваў, што ў нас іншыя традыцыі. Мы жывём паводле іншых традыцый, і шляхту мы запрашаем не як у каралевстве польскім для ўдзелу ў абмеркаванні, паўнацэнным абмеркаванні тых ці іншых спраў, а для таго, каб як бы для гонару, па-першае, а па-другое, для таго, каб яна чула, якія рашэнні мы прымаем. Гэта значыць, шляхта з яго пункту гледжання выкарыстоўвалася як нейкай крыніцы інфармацыі. Калі шляхта прыязджала да сваіх земель, яна пашырала інфармацыю, якая была датычна да тых устаў, тых прызваленняў, пастанаўленняў, якія прымалі вялікі князь і паны рады. Таму што законы не выдавалі, як цяпер, і галоўнай крыніцай інфармацыі о тых рашэннях, якія прымаліся ў цэнтры, былі тая шляхта, якая была на сейме, якая чула, якія рашэнні прынялі на сейме, і тая шляхта, якая развезла да сваіх паветаў гэтую інфармацыю. Але тут я закрануў розныя пытанні, але калі падсумаваць тое, што было сказана, галоўным прадстаўніцтвам яшчэ да ўтварэння паўнацэннага сойму, галоўным прадстаўніцтвам шляхты ў Вялікім княстве літоўскім да, напэўна, першай трэці 16 стагоддзя гэта было прадстаўніцтва старэйшых прадстаўнікоў зямель, гэта князі і баяры. Гэта прадстаўніцтва стала, напэўна, парушацца у 20-х, 30-х і 40-х годах, калі не толькі ад старэйшых прадстаўнікоў, але і ад астатняй шляхты залежала прыняцце рашэння, даваць ці не даваць срэбчызну. Дакладней, можа быць, перад шляхтай не стаяла такая задача даваць і не даваць. Але для таго, каб пазбегнуць гэтага незадавальнення, можа быць, пратэсту, яе таксама трэба было пераконваць. Перакананне, конечно, было механізмам даволі складаным, але в любым выпадку атрымаць дазвол і вырашыць тыя ці іншыя праблемы, якія былі звязаны з абаронай, можна было толькі праз даволі пераканаўчыя довады, такія довады, якія не парушалі палітычную еднасць Вялікага княства літоўскага. Калі падсумаваць якраз першую частку нашай дыскусіі, хто з навукоўцаў-папярэднікаў вам найбольш блізкі ў сваіх высновах? Донар Запольскі, які казаў, што ўласна сойм узнікае толькі ў 1566 годзе, паўнавартасны, дзвюхпалатны, сапраўды прадстаўнічы орган заканадаўчай улады. Ці як это казаў, напрыклад, Максімейка, што сойм можна разглядаць як такі орган ўжо там у канцы 15 стагоддзя. Ці як гэта лічыў, напрыклад, Лапа, што толькі там сапраўды ў 40-х, 50-х годах пачынаюцца працэсы, пра якія я буду гаварыць у свой час. Ці, магчыма, як лічыў Любаўскі, што это ад пачатку гэтых перамоў пра уніі з Польшчай, а гэта ўвогуле пачатак 15 стагоддзя. Я не магу сказаць, што я б згадзіўся з тым ці іншым даследчыкам, таму што няма ніводнай з'явы, ніводнай інстытуцыі, якая б узнікала раптоўна. Гэта паступовая эвалюцыя. Сойм 15 стагоддзя – гэта сойм, але з асаблівымі функцыямі, характэрнымі да гэтага сойму, але тымі функцыямі, якія адрозніваліся ад сойма, напрыклад, другой паловы 16 стагоддзя. Мы можам казаць пра сойм
як інстытуцыю, якая мяняла прадстаўніцтва, якое мяняла функцыі на працягу даволі працяглага перыяду. Калі мы гаворым пра Сойм Вялікага княства Літоўскага, я б сказаў, што Сойм 15 стагоддзя існаваў. Ён, канешне, не быў соймам, якім ён стаў у другой палове 16 стагоддзя, але ўсё ж такі ён выконаў пэўныя функцыі, палітычныя функцыі. Гэты сойм быў рэпрэзентацыяй палітычнага цела Вялікага княства Літоўскага, а гэта вельмі важная, істотная функцыя для того, каб захоўваць сапраўды еднасць Вялікага княства Літоўскага, еднасць самого палітычнага арганізма. Таму з гэтага пункту гледжання сойм сапраўды існаваў, але гэты сойм быў специфічны, не мог быць іншым, таму што кожная інстытуцыя, кожны палітычны інстытут фарміруецца паступова, і ён не ўзнікае раптам двухпалатным ці з выразна акрэсленымі функцыямі. Гэта заўжды нейкае развіццё і эвалюцыя. Гэта развіццё патрэб тых, хто прадстаўляў дзяржаву розных рэгіёнаў, розныя рэгіёны гэтай дзяржавы у гэтым прадстаўнічым органе. Дзякуй, Александр Иванович, за вельмі грунтоўныя высновы. Я пагаджаюся з вами. У свой час, у 1992-93 годах, я прачытаў вось гэтую кніжачку Івана Івановича Лапа про трэці статут, але ён там пісаў не толькі про трэці, ён пісаў там і про другі таксама. І вось ён якраз і сцвярджаў, што кардынальныя змены адбываюцца у 40-х, 50-х годах 16 стагоддзя, асабліва пасля 1544 года, калі было прынята рашэнне падрыхтоўцы нового статута Великого княства Литовского. В 1551 году ствараецца камісія знакамітая, куды ўваходзілі радныя паны і прадстаўнікі шляхты, у тым ліку Марцін Валатковіч, дзяк канцылярыі Великого княства Литовского, Павел Каспарович Стравіцкі, Даманеўскі. І, безумоўна, найбольш значнай падзеяй, якая прывяла да змены увогуле і сістэмы выбараў, і таго, як функцыянаваў менавіта гэты заканадаўчы орган дзяржаўнай улады, які мы называем соймам, вялікае значэнне у гэтым працэсе мела яшчэ інтэлектуальная духоўная сітуацыя ў дзяржаве. Напрыклад, спрэчкі пра тое, ці можа сапраўдны хрысціянін быць ураднікам, ці можа сапраўдны хрысціянін удзельнічаць у войнах. Гэта спрэчка, якая вялася паміж, напрыклад, католікамі і пратэстантамі, і вельмі актыўна абмяркоўвалі дзеячы рэфармацыі гэтую праблему, у першую чаргу Сімон Будны, якого мы бачым на слайдзе. У 1565 годзе збіраецца вялікі вальны сойм у Вільні. І 460 гадоў таму, адпаведна 30 снежня па юліанскім стылі, ці ўжо 6 студзеня па грыгарыянскім календары, вялікі князь літоўскі Жыгімонт Агуст прымае лёсавызначальнае рашэнне. Ён па ўзору польскага каралеўства утварае ў Вялікім княстве літоўскім у новаствораных, адпаведна, паветах, а адміністрацыйна-тэрытарыяльная рэформа была распачата трошкі раней, ужо 30 красавіка 1565 года былі абмежаваныя, вызначаныя межы пэўных адміністрацыйных новых адзінак. У тым ліку Берасцейская павета, Наваградская павета, Шмянская павета, Менская павета. Завяршылася гэта таксама у снежні-студзені 1566 года на Вялікім вальным сойме ў Вільні. І у кожным з новаствораных паветаў, як судовых акругаў, парламентарных акругаў, вайсковых акругаў і адміністрацыйных акругаў ствараўся інстытут малага сойма ці павятовага сойма. Вось гэты тэрмін, ён характэрны, я падкрэслюю, для вось гэтага дакумента, Віленская прывілея 1565 года, які
я выдаў 20 гадоў таму па арыгіналу, які захоўваецца зараз у галоўным архіве старажытных актаў у Варшаве. І ўжо ў статуце Вялікага княства Літоўска, а тут вы бачыце таксама тытульны аркуш, найбольш добра захавана менавіта асобніка другога рукапісны асобнік статута, які захоўваецца зараз у бібліятэцы Курніцкай польскай акадэміі навук, 818 рукапіс. Вось упершыню толькі ў статуце другім мы бачым тэрмін соймік, як менавіта азначэнне схода шляхты перад вальнымі соймамі, якія павінны былі выбіраць сваіх паслоў на соймы. У прывілеі і ў статуце мы чытаем, што гэтыя выбары павінны былі адбывацца аднастайным зданнем ці праз кансэнсус. Адпаведна, у дакуменце, які я вам паказваў, прывілеі, не гаворыцца, што ёсць нейкая вызначаная колькасць асоб, якія павінны былі быць выбраныя. А вось ужо ў статуце мы бачым звесткі пра тое, што павінны выбірацца 2 чалавекі. Гэта не азначае, што выбіралі заўжды 2, часам выбіралі больш. Адпаведна, гэта было звязана з тым, што часам, напрыклад, у час эпідэміі хтосьці мог захварэць, і, адпаведна, на ўсялякі выпадак выбіралі, па сутнасці, дублёра. Але на самім сойме, безумоўна, прадстаўляць шляхту таго ці іншага павета маглі толькі 2 соймавыя паслы. Іван Іванович Лапа выказаў гіпотэзу, што ў перыяд пасля Любліна і пасля стварэння ўжо агульна-вальна сойма Рэчы Паспалітай, як мы зараз кажам, абодвух народаў, Каралеўства Польскае, Вялікага княства Літоўска, адным з вялікіх, з крытэрыяў выбрання паслом на сойм было веданне польскай мовы і лацінскай мовы. Насамрэч, даказаць гэта на сённяшні дзень зараз складана, лацінскую мову маглі і не ведаць, але, безумоўна, мова дакументаў соймікавых, дыярыушаў сведчыць пра тое, што паслы Вялікага княства Літоўска валодалі, найперш старабеларускай і польскай мовамі. Сярод іх былі і выбітныя дзеячы. Я вось у сваёй дысертацыі даказваю, што ў Вялікім княстве Літоўскім, як у польскім каралеўстве, быў экзекуцыянісцкі рух, што сапраўды вось гэта вызравала значна раней, чым здавалася некаторым з нашых папярэднікаў, які пісалі абагульняючыя працы. Прафесор святой памяці Генрык Люлевіч не адважыўся ў сваёй хабілітацыі пра гэта напісаць наўпрост. На жаль, на той час, калі ён пісаў сваю манаграфію ў канцы 90-х, пачатку 2000-х гадоў, не былі яшчэ ў навуцы вядомы пэўныя дакументы. На сённяшні дзень мы ведаем, што сапраўды ў некаторых рэгіёнах Вялікага княства Літоўска, у тым ліку на Наваградку, у час першай бескаралеўя былі створаны вось гэтыя лакальныя каптуровыя канфедэрацыі шляхты. Мы ведаем перапіску Яна Геранімавіча Хаткевіча са сваімі адрасатамі, дзе ён піша пра пашырэнне шляхецкага руху, пра тое, што вось гэта шляхецкая дэмакратыя бярэ верх. Ён, канешне, гэта звязвае з падзеямі, якія папярэднічалі гэтым гадам. Гэта звязана з барацьбой шляхты за суды, незалежныя ад манарха, у тым ліку вышэйшыя суды, што не атрымалася здзейсніць у часы правлення Жгімонта Аўгуста, але атрымалася здзейсніць ужо ў часы панавання Стэфана Баторыя. Мы ведаем, што шляхта была актыўна уключана ў працэс абмеркавання ўсіх дзяржаўных праблем на вальных соймах. Мы ведаем, што якраз Мальхер Сноўскі, а таксама яго паплечнікі, напрыклад, той жа Астравіцкі, той жа князь Свірскі, Лукаш Баляславіч, той жа Мікалай Станкевіч Білевіч прымалі ўдзел у распрацоўцы акта Люблінскай уніі і, па сутнасці, выказвалі экзекуцыянісцкую праграму на Люблінскім яшчэ сойме, толькі што яна не была падтрымана кліентамі Мікалая Радзівіла Рыжа.
Адпаведна, былі сярод нашай шляхты людзі, якія разумелі, што сапраўдная адказнасць будзе тады, калі паслы вось гэтых рэгіянальных аб'яднанняў шляхецкіх, пэўных зямель, будуць змагацца за агульнае дабро, прадстаўляць інтарэсы не толькі сваіх патронаў, а менавіта ўсяго шляхецкага грамадства. І калі пасол можа быць незалежны? Калі яму не трэба браць грошы, прабачце, ні ў патрона, ні, як это будзе пазней, у замежных амбасадараў. Адпаведна, лідары сярэдняй шляхты гэтага перыяда былі вельмі зацікаўленыя, каб фінансаваць пасольскую дзейнасць з падаткаў, які прымаліся ў рэгіёнах. У кароне было інакш. Там збіраліся падаткі, з якіх ішло фінансаванне, адпаведна, дзяржаўнага скарбу, і ўжо з дзяржаўнага скарбу паслам выплачваліся пэўныя дыеты, ці грошы на ўтрыманне, для того, каб яны маглі зняць, адпаведна, памяшкання, адпаведна, харчавацца і так далей. У Наваградскім павеце, мне ўдалося гэта даказаць у сваёй дысертацыі, вельмі рана з'яўляецца практыка ўхвалення мясцовых падаткаў на ўтрыманне соймовых паслоў. Вось гэты дакумент я знайшоў у Гродна, адпаведна, музеі-запаведніку, это новы замак у Гародні. І там захаваўся ліст Жыгімонта Аўгуста у Наваградскі павет, дзе ён звяртаецца да Паўла Сапегі, наваградскага ваяводы, з просьбай пракантраляваць збор падатка, ухваленага ў Наваградку напярэдадні якраз люблінскага сойма. І вы бачыце памер падатку, з кожнага каняку службе ставіць і павіннага па грошай 10. Мне вядомы такія ж падобныя дакументы ў некаторых іншых паветах. Я ведаю, што такая практыка раз-пораз была і ў Берасцейскім павеце, напрыклад, і ў Пінскім павеце, і ў некаторых іншых. Але менавіта ў Наваградку гэта было стабільна, заўжды. І, напрыклад, на сойм 1572 года Людвіг Калянкоўскі апублікаваў рэестр паслоў, якія былі прафінансаваныя з скарбу кароны і Вялікага княства Літоўскага як выключэнне, пакуль вось гэтая практыка ўхвалення падаткаў у рэгіёнах не зацвердзіцца. І вось у гэтым спісе няма ні ваўкавыскіх паслоў, ні слонімскіх, ні наваградскіх. З чаго, напрыклад, Рафал Яворскі зрабіў выснову, што яны на сойм не даехалі. Я раблю зусім іншую выснову. Ім не трэба было плаціць са скарбу, бо яны атрымалі грошы з мясцовых падаткаў. Бо гэта была стабільная, сталая практыка. У 1584 годзе, калі не ўдалося правесці на галоўным з'ездзе Вялікага княства Літоўскага ў Вільні рашэнне аб ухваленні сталага падатку на будаўніцтва судовых дамоў і захаванне актавых кніг, на ўтрыманне соймовых паслоў, гэта, будзем казаць так, не спадабалася шляхце шматлікіх паветаў Вялікага княства Літоўскага. Зноў жа, я спрабую дысертацыі даказаць, што гэтая заканадаўчая ініцыятыва зыходзіла ад наваградскай шляхты, якая ўжо мела такую практыку. І што я бачу? Калі на агульнадзяржаўным узроўні гэтае рашэнне не прымаецца, наваградская шляхта працягвае ухваляць падаткі на ўтрыманне соймовых паслоў на рэгіянальным узроўні. І вы бачыце, што стаўкі гэтых падаткаў маглі быць розныя. Адпаведна, статут замацоўвае толькі мінімальныя кошты ўтрымання паслоў. Калі паслы ехалі, напрыклад, да Кракава, то ухваляецца падатак, напрыклад, не 2, не 3 грошы ад валокі, а 5 літоўскіх грошаў з валокі, як гэта было, напрыклад, у 1594 годзе ў снежні на перадсоевым сойміку ў Слоніме. Адпаведна, захаваліся квіты, і мы ведаем, што часам гэтыя падаткі збіралі паборцы, а часам гэтыя падаткі збіралі самі соймовыя паслы. Адпаведна, ёсць такія квіты і Дамініка Андрэевіча Вобрынская, і, напрыклад, Мікалая Францковіча Радзімінская, і шматлікіх іншых прадстаўнікоў тых зямель, якія я даследаваў, напрыклад, вельмі сур'ёзна.
Я хацеў бы яшчэ звярнуць адну ўвагу. Вось сапраўды нашыя продкі ў гэты перыяд, калі выпрацавалі другі і трэці статуты, схіляліся да таго, што выбар паслоў на соймы павінен адбывацца і дэпутатам, потым трыбунал, як адзін з найвышэйшых апеляцыйных судоў дзяржавы, праз кансэнсус. А як гэта так? Ужо ліберум вета было? Не, неправільна. Ліберум вета не было. Супраціў некалькіх там прысутных не мог паўплываць. Галоўнае, каб абсалютная большасць былі згодныя, што гэта выбар правільны. І вось у міжкаралеўі, у бескаралеве ці інтэрэгнум пасля смерці Стэфана Баторыя, зноў жа я апублікаваў гэты дакумент у 2003 годзе, это Наваградская інструкцыя, мы бачым вельмі цікавае артикул 25. Практикам забегать, абы не были, чтобы нами панове не торговали, а который бы в том узнан был против таковому, як турбатору Речи Посполитой повстать и здоровье свое для потребы айчизны важить. Яскрава мы бачым, як выступае эліта Наваградскай зямлі супраць практыкі вось гэтай кліентальнай, калі, умоўна кажучы, спрабавалі прадстаўнікі арыстакраты і сваіх людзей прасунуць у тым ліку у пасольствы. Ці атрымлівалася ў той час? Ну, напрыклад, у Наваградку ці у Полацку не. Андрэй Сапега, полацкі ваявода, калі ў 1598 годзе заняў гэтую пасаду, быў вельмі здзіўлены, што ён не можа нават аднаго пасла католіка правесці паслом, бо полацкая шляхта тады выступила супраць гэта і выбрала двух пратэстантаў. А што было ў Наваградку? Таксама час, калі сярод удзельнікаў соймікаў былі не толькі католікі ці уніяты, але вельмі шмат рэфармаваных евангелікаў і антытрынітарыяў. Я вам прывяду толькі адзін прыклад. У 1600 годзе, напярэдадні сойма 1601 года, і як гэта паказваюць дакументы, у тым ліку ліст удзельнікаў сойміка да Крыштафа Радзіла Перуна, ваяводы Віленска, гетмана Великага княства Літоўска, вы бачыце подпісы на гэтым слайдзе. І як паказвае сама інструкцыя, якая захавалася у Петербургу, у Расійскай нацыянальнай бібліятэцы. Так вось, як паказваюць гэтыя дакументы ў прысутнасці лідара уніятаў, наваградскага ваяводы Тэадора Скуміна Тышкевіча і ў прысутнасці лідара католікаў Мікалая Крыштафа Радзівіла Сіроткі, наваградская шляхта на вось гэтым сойміку выбрала пасламі на сойм двух братоў літоўскіх, ці антытрынітарыяў, Мікалая Падарэўска і Васіля Зінковіча Ціхінска, якіх і Сіротка, адпаведна і Тэадор Скумін Тышкевіч у сваёй перапісцы называюць еретыкамі. Але пры гэтым яны пагаджаюцца на гэты выбар і не пратэстуюць супраць гэтага выбара. Это паказвае, наколькі высокай была палітычная культура наваградскай эліты таго часу, калі яны выбіралі соймавымі пасламі сапраўды тых людзей, якія адстойвалі інтарэсы рэгіёна і ўсяго вось гэта суспольства, усёй грамадскасці шляхецкай. І гэта былі тыя людзі, якія сапраўды былі здольныя шукаць кампрамісныя рашэнні, якія былі б усім добрыя і маглі праводзіць агульнадзяржаўную палітыку. Што дазваляла ім гэта рабіць? У першую чаргу іх досвед. Досвед і інтэлектуальная культура. Васіль Зінковіч Ціхінскі паходзіць з праваслаўнага роду, выдатны жаўнер, ваяваў у часы інфлянскай вайны, браў вязняў, супрацоўнічаў з Рыгорам Хаткевічам гетманам. Пасля гэта актыўна ўдзельнічае як прадстаўнік наваградскай зямлі у галоўных з'ездах Великага княства Літоўскага ў часы перад абраннем Баторыя вялікім князем літоўскім і ў часы праўлення Баторыя, удзельнічае адпаведна вось у другім этапе гэтых войнаў за Полацк. Это чалавек, у прыватнай бібліятэцы якога была астрожская Біблія, якую не толькі чытаў, але каментаваў.
Вы бачыце, асобнік гэта захоўваецца зараз у Нацыянальнай бібліятэцы Украіны Вернадска. Гэта чалавек, які супрацоўнічаў з Янам Ліцыніусам Намыслоўскім, і ягоны ліст да Івана Бакі апублікаваны ў кнізе, якую выдаў Намыслоўскі, дзе ён звяртаецца да сваіх братоў, евангелікаў, кальвіністаў з просьбай пра паразуменне і пра магчымае супрацоўніцтва. Мікалай Падарэўскі – это таксама адзін з тых шляхціцаў, пра якіх Лех Шуцкі піша, невядомы шляхціц, якому Намыслоўскі прысвяціў адзін з сваіх твораў. Але Мікалай Падарэўскі – это той, хто прафінансаваў гэты твор. Мы бачым, што вось гэтая высокая інтэлектуальная культура адпаведна прывяла да таго, што ў бібліятэках наваградскай шляхты мы бачым Трыстана, напрыклад, і Ізольду. Мы бачым хронікі. Мы бачым, што наваградскія шляхціцы пачынаюць весці свае хронікі родавыя. І гэта не толькі знакаміты Тэадор, прабачце, Скумін Тышкевіч, ваявода наваградскі, і не толькі Фёдор Євлашоўскі, пра якого ведае кожны школьнік. Гэта Уніхоўскія, гэта Бенеш Крывец. Гэта розныя прадстаўнікі наваградскай эліты, якія сапраўды хочуць нешта яшчэ данесці сваім нашчадкам і расказаць пра тое, як яны жылі. Вось дзякуючы гэтаму мы можам убачыць сапраўды, што за выразам у прадмове статута, які стварылі маршалкі, харужыя, так, хаваюцца якраз вось гэтыя людзі. Людзі, пра якіх мы забылі, бо яны як бы другога эшелону. Яны не перайшлі ў свой час у каталіцызм, пра іх не пісалі навуковыя манаграфіі ў 19 ці ў пачатку 20 стагоддзя, але менавіта гэтыя людзі былі апірышчам тых дзяржаўных інстытутаў, якія былі створаны ў 16 стагоддзі, і тых прававых норм, якія дзейнічалі потым на працягу стагоддзя. Усё змянілася ў 613 годзе, калі прымаецца рашэнне на сойме прымаць далей рашэнне пра выбары большасцю галасоў. І пра гэты перыяд больш падрабязна раскажа мой калега Андрей Владимирович Мацук. Безумоўна, дзякуй і хацеў бы крыху аднесціся да таго, што мы сёння пачулі. Зноў мы вымушаны звяртацца да гэтай праблематыкі, што вось гэта не так дэмакратычна. Быў толькі нават палітычны шляхта, якая толькі галасавала. Но я выбачаюся, гэта тая памылка, якую мы заўжды робім, калі сучасныя нашы ўяўленні накладаем на той час. Адначасова магу сказаць вельмі простую рэч. Слухайце, мы шмат ведаем ад 16 до 18 стагоддзя краін у свеце, дзе, напрыклад, колькасць выбаршчыкаў складалася хаця бы 5%. А ў Вялікім княстве Літоўскім, як паказваюць даследаванні, той жа Ашмянскі павет даходзіла і да 10%. Ну і вось узнікае пытанне, гэта мала ці шмат? Ну, на сучасную сітуацыю, ведаеце, канешне, бываюць краіны, дзе нават і нібыта 0,01% абірае парламент, і гэта парламент дзейнічае. Але бываюць сітуацыі, што гэта і ўсенароднае галасаванне. Але ўзнікае пытанне, што для 18 стагоддзя мы не можам такія прымяняць крытэрыі, бо сапраўды гэта было вельмі шмат. І шмат для агульнай практыкі, якая існавала ў тыя часы ў свеце. На што я бы хацеў яшчэ асабліва звярнуць увагу. Гэта вось гэты кансэнсус. У нас няма яго разумення да канца, бо, скажам шчыра, беларуская гістарыяграфія – гэта тая гістарыяграфія, якая ў дадзеным пытанні больш за ўсё выходзіла з даследаванняў Мітрофана Даўнара-Запольскага, які
у сваіх працах якраз вось адносна парламентарызму ён грунтаваўся ў асноўным на расійскую дзяржаўную школу. І гэта вось ёсць пытанне даволі істотнае, бо калі чытаеш яго працы, можна нават цэлыя кавалкі знаходзіць, напрыклад, свядомага Салаўёва, гісторыка і іншыя. І ёсць разуменне, што мы вывучаем сваю гісторыю праз уяўленне на гэтую гісторыю гісторыкаў іншай краіны, бо Расійская імперія, Рэч Паспалітая ў той час абіралі два зусім адрозныя шляхі развіцця. І, шчыра кажучы, развіццё парламентарызма можна вывучаць нават больш грунтуючыся на тыя прыклады, якія мы маем у Швецыі, у Великабрытаніі, якая нотабэне была, напрыклад, імперія, але выбірала шлях парламентарнага развіцця. І гэта вельмі важна. І яшчэ, што важна разуменне гэтага кансэнсуса. У падручніках у Беларусі увесь час апісваюцца прыгожыя гісторыі пра тое, як сомікі зрываліся, як шляхта піла на гэтых сомікаў, але нічога мы не сустракаем па кансэнсусу. Бо гэта не зусім важна, бо гэта не так яскрава, не так прыгожа. Але калі пачынаеш бліжэй глядзець тыя ж дакументы соймікаў, аказваецца, што колькасць вось гэтых саваных соймікаў у паветах яна не была такой значнай. Але, канешне, гэта была такая з'ява, якая абавязкова патрапляла ў крыніцы, бо гэта было незвычайным. Потым бойка на соймікі – гэта здарэнне надзвычайнае, якое абавязкова аднойдзе сваю інфармацыю не толькі ў якіхсьці крыніцах, як карэспандэнцыя, напрыклад, але нават можа быць і судовы працэс, які таксама дае шмат цікавых падрабязнасцяў. І вось гэтыя падрабязнасці, яны, галоўнае, за сабой засланяюць вось гэты імкненне да кансэнсуса шляхты. А гэта імкненне было ва ўсім. Дастаткова сказаць, што, напрыклад, да пачатку сойміка ўжо пачыналі розныя групоўкі шляхты, якія прысутнічалі на гэтым сойміку, пачыналі якіясьці свае ўзгадненні. Каго абраць паслом, каго абраць дырэктарам сойміка, каго абраць яшчэ на якую-то пасаду дэпутата трыбунала. І гэта была вельмі важная асаблівасць, бо з такім чынам яны імкнуліся пазбегнуць зрыву сойміку. І як бачым, імкненне шляхты было наадварот не сарваць соймік, як у нас паказваюць, а пазбегнуць гэтага зрыву. І яшчэ звяртаючыся да гэтага кансэнсуса і адзінагалосся. Так вось, імкненне было, каб былі прыняты якіясьці рашэнні, каб адбыліся выбары на гэтым сойміку. Але вось гэты кансэнсус, гэта быў не проста кансэнсус, які дамаўляліся і ўсё. Гэта быў кансэнсус, якім імкнуліся дасягнуць якраз потым якогасьці адзінагалосся. Знайсці тое рашэнне кансэнсусам, якое зноў вяртае нас да гэтага адзінагалосся. І гэта разуменне вельмі важна замацаваць у свядомасці. Тады становіцца вельмі важна, чаму вось гэты кансэнсус, ён так важны, як ён суадносіцца з вось гэтым адзінагалоссем. Наконт выбараў большасці, то адразу хочу сказаць, што дакументы не заўжды нам паказваюць вось гэты выбар большасцю. Бо імкненне гэта да адзінагалосся вельмі часта ў дакуменце сойміка чытаеш абраны адзінагалосна. А потым патрапляюцца дакументы, рэляцыі, карэспандэнцыі, якія паказваюць, што гэта адзінагалоссе было замацавана ў дакуменце. Але насамрэч гэта былі выбары большасцю. У ВКЛ было распаўсюджаны так называемы выбар крэскаваннем. І тут вось мы бачым прыклад, вельмі файны, трапны прыклад Рэчыцкага павета 1706 года, які паказвае, што падчас сойміка адбывалася адразу шмат выбараў, і мы бачым, што ў некаторых выпадках шляхта звярталася да выбара большасцю. Вось гэтыя крэскі, рыскі,
як бы гэта не проста крэска. Адна крэска – гэта адзін голас у дадзеным выпадку. І мы бачым фактычна тое, што зараз можна было назваць бюлетень. Вось так ён выглядаў у рэчаіснасці. Выбарчы бюлетень рэчыцкай шляхты на сойме 1706 года. Што вельмі цікава, як паказалі даследаванні літоўскіх калегаў Робертаса і Юргайтіса, пэўныя праблемы існавалі, скажем так, з выбарчай камісіяй. Бо колькасць крэсак і колькасць галасоў у некаторых выпадках, занесеных у выніковыя, не адпавядала. Як бы, вось мы можам самі тут, канешне, не вельмі зручна, але палічыць, як гэта выглядала. Пра што яшчэ трэба сказаць у 18 стагоддзі? 18 стагоддзе, якое мы называем часам крызіса, мы яго, безумоўна, пачынаем з 1697 года, гэта тады, калі быў абраны Аўгуст II, пачаліся шматлікія потым канфлікты, якія пацягнуліся падчас Вялікай паўночнай вайны, то адначасова гэта 18 стагоддзя, дакладней вось так называемае ураўнаванне правоў, коэквацыя, пра якую у нас так слаба даследаваная праблема, але сапраўды, якая мела вельмі вялікі ўплыў на далейшую гісторыю. Сярод іншага яна, напрыклад, замацавала такую асаблівасць, як існаванне гаспадарчага сойміка. Гэты соймік адбываўся на наступны дзень пасля грамнічнага. Грамнічны соймік – гэта той соймік, калі у панядзелак пасля свята Маткі Боскай Грамнічай у пачатку лютага, ён звычайна, адбываўся выбар дэпутатаў на трыбунал Вялікага княства Літоўскага. Так вось, гаспадарчаму сойміку быў вызначаны наступны дзень. Для чаго гэта было важна, звяртаю увагу? Падчас гэтага сойміка павінны разглядацца гаспадарчыя пытанні павета, пра што сведчыла яго назва. Але вельмі важна, што быў вызначаны час яго, калі ён павінен быў адбыцца. Чаму? Бо не падрабаваўся ніякі універсал на яго скліканне. Фактычна шляхта у сваім пытанні самакіравання, самаарганізацыі сама вызначыла дзень. Гэты дзень быў наступны пасля грамнічнага, калі вырашаліся мясцовыя пытанні самакіравання. І вось тут адбываецца, напрыклад, з'яўляюцца шмат якія органы выканаўчай улады на месцы, напрыклад, і судовыя улады, напрыклад, фіскальныя суды, вызначаюцца пааборцы, якія кантралююцца гэтымі фіскальнымі скарбовымі судамі. Фактычна мы бачым прыклад, калі пачынае развівацца вельмі хуткімі тэмпамі самакіравання, якое існавала даволі моцна яшчэ і ў другой палове 17 стагоддзя, аб чым сведчыць артыкул вядомага польскага прафесара Анджэя Рахубы. Але вось менавіта ў пачатку 18 стагоддзя гэтае самакіраванне, самаарганізацыя дасягае такого ўзросту, што з'яўляецца асобны соймік. І тут я звяртаю увагу, таксама у нас вельмі не звяртаюць увагу, што нібыта у нас усюды ёсць вертыкальная арганізацыя ў гісторыі, якая дапамагае, заўжды ёсць вертыкальная арганізацыя, а гарызантальнай арганізацыі у нас ніколі няма. І ўвогуле гарызанталь – гэта, як вядома, пакладзеная вертыкаль, але гэта, ў прынцыпе, вертыкаль. Як разумеем. Але у дадзеным выпадку мы бачым, што грамадства якраз свае мясцовыя пытанні і праблемы было гатова рэалізоўваць сама. На жаль, сойм 1717 года спыніў вось гэтае развіццё самакіравання, бо згодна падпісанай дамове караля і шляхты, гэты правы соймікаў фактычна былі абмежаваны, тыя ж скарбовыя суды, напрыклад, ліквідаваны. Усталёўваўся дакладны падатак, які, нават уявіць складана, павінна было само збіраць войска, якое высылала сваіх дэпутатаў да павету. Гэта даволі дзіўная структура, якая праіснавала насамрэч вельмі доўгі час. І, шчыра кажучы, да пытання, напрыклад, галасавання на самакіраванне мы вярнуліся толькі ў канцы існавання Рэчы Паспалітай падчас рашэнняў аб скліканні спецыяльных цывільна-вайсковых, цывільна-парадкавых камісіяў. Менавіта тады, як бы гэтыя рэформы, якія былі фактычна адмененыя пачатку 18 стагоддзя, яны мелі працяг.
І гэта, безумоўна, тое, што вельмі аслабіла нашу краіну, бо нармальная адміністрацыя, якая магла ўзнікнуць у гэтых паветах, яна фактычна была адменена і з'явілася толькі у канцы яе існавання падчас вялікага сойму, калі ўжо было даволі позна. Яшчэ хацеў бы звярнуць нашу увагу, бо вельмі шмат мы кажам і было вельмі шмат розных пытанняў, наколькі вось гэты быў кансэнсус цікавы, што даходзіла до таго, як, напрыклад, у Новаградку ў 1733 годзе, калі было 4 кандыдаты на выбор паслоў, нібыта галасавалі большасцю, але на сойм паехалі па галасам першы і трэці. Чаму трэці? Бо чацвёрты даў яму свае галасы, і у яго стало больш, чым у другога. Гэта вельмі дзіўная з'ява, але можна было гэтыя галасы, крэскі перадаваць. І гэта сапраўды не так часта сустракаецца, але яшчэ маем у Піцкі павет таксама і Рэчыцкі, дзе гэтыя галасы перадаваліся. І гэта вельмі дзіўная сапраўды з'ява. І тут мы вяртаемся, вось гэтая практыка галасавання большасцю наконец-то законадаўча была зацверджана канчаткова падчас рэформаў, якія пачаліся нават яшчэ да выбару Станіслава Аўгуста Панятоўскага, але ўжо пасля смерці Аўгуста III у 1764 годзе, бо першыя рэформы былі якраз падчас канвакацыйнага сойма, яшчэ сойма без каралеўя. І тут звяртаю увагу, што першыя рэформы датычыліся соймікаў дэпутацкіх, аб якіх ужо успаміналі, якія абіралі дэпутатаў, і элекцыйных, гэта значыцца на тыя ўрады, якія абіраліся. І тут ёсць вельмі вялікае адрозненне, што абіраліся звычайна ў паветах ВКЛ гэта падкамор'й, харужы, суддзя земскі, падсудак, пісар земскі. Але яшчэ таксама ў Вялікім княстве літоўскім, і гэта асаблівасць, пра якую больш казаў, напэўна, Александр Іванович, абіраліся ваяводы Віцебскі, Полацкі і генеральны жмуцкі староста. Наколькі гэта выглядала, вось тут прадстаўлены вельмі цікавы дакумент, звярніце ўвагу. Гэта дакумент аб выбары Станіслава Денхофа полацкім ваяводай. Напрыклад, у кароне не было такіх з'яваў толькі ў Вялікім княстве літоўскім. Фактычна мы бачым тут каля 300 подпісаў шляхты. Вось гэта былі выбаршчыкі Станіслава Денхофа полацкім ваяводай. Вось, бачым подпісы, зразумеем, што гэта копія, таму тут ідзе проста пералік прозвішчаў. Але гэта вось такі крэдэнс фактычна, які пацвярджаў. Невялічкі каментар. Васіль Воронін, наш калега, сумняваўся, што выбары полацкай ваяводы адбываліся ў 16 стагоддзі, хаця гэта было гарантавана прывілеем земскім полацкай зямлі. Дакументы, якія захаваліся ў судовых кнігах метрыкі Вялікага княства Літоўскага, дазваляюць сцвярджаць, што выбары адбываліся. Напрыклад, Андрэй Сапега таксама быў выбраны. І гэтая практыка была характэрная і для 17 і для 18 стагоддзя, што даказаў Андрэй Владзімірович Мацук. І тут вельмі такая цікавая асаблівасць яшчэ. Вось рэформы 64 года, што абмежавалі яшчэ? Абіраліся, яны замацавалі, што большасцю гэта крэскаваннем, аб чым мы ўжо казалі, і галасаваць мелі толькі удзельнікі таго павета, дзе гэтыя выбары адбываліся. Як бы адбывалася такая прывязка да непасрэднага павета. І што цікава, адзін шляхціч ужо меў галасаваць толькі на кандыдата, адзін раз на кандыдата на, напрыклад, урадніка земскага і двойчы на дэпутатаў. Фактычна, таксама ўжо не было такога, як раней, што можна было галасаваць колькі хочаш разоў, напрыклад. І што яшчэ вельмі цікава, камісія, як назовем яе па-сучаснаму, камісія, якая лічыла галасы, гэта быў прэзідуёнцы на сойміку і таксама 4 вышэй прысутныя ўраднікі. І тут вельмі такая цікавая асаблівасць, вось увядзення гэтага якраз прэзідуёнца, чалавека, які кіраваў. Фактычна гэта была тая традыцыя, якая існавала раней, калі былі маршалкі павятовыя, і ў тых паветах, дзе гэтыя маршалкі былі, яны працягвалі выконваць гэтую функцыю. Але
Але што гэта дапамагала? Гэта дапамагала пазбегнуць яшчэ адных выбараў. Шляхта адмаўляўся ад выбараў сомікавага дырэктара. Чаму? Бо, як паказвае папярэдняя практыка, якраз зрыў падчас сомікавага дырэктара дазваляў у любым выпадку прызнаць гэты сомік як сарваны. Калі сомік не зрываўся ўжо пасля выбараў дырэктара, то кандыдаты на выбар паслом ці яшчэ на якую функцыю, галоўныя групоўкі маглі дамовіцца і кансэнсусам вырашыць, як сомік адбыўся. Але гэта толькі магчыма было ў адным выпадку, калі сомікавы дырэктар быў. Таму вось гэтая рэформа, якая здавалася такой дробнай працэдурай у 1964 годзе, яна фактычна дазваляла сомік, як здавалося, пазбегаць зрыву сомікаў. Але фактычна гэта, як практыка паказала, ўсё роўна знайшліся новыя спосабы гэта, але гэта вырашала вось гэтую хваробу, якая існавала, тое, што колькасць сарваных сомікаў у першай палове 18 стагоддзя вельмі моцна павялічылася. На што яшчэ хацеў бы звярнуць нашу увагу, і гэта вельмі важна, а што ж выбар паслоў? Мы не чуем, што паслоў абіралі большасцю. І тут мы прыходзім да пытання ліберум вета. Упершыню гэта паказвае таксама, наколькі вось ужо сама шляхта была гаспадаром у сваёй краіне. Упершыню пытання пра выбары большасцю былі ўжо таксама прыняты на гэтым канвакацыйным соме. Чаму пра іх так голасна не кажацца? Таму што яны нібыта былі прыняты толькі ў адносінах да брацаўскага ваяводства. Гэта патрапіла ў Канстытуцыю, дзе было, канешне, напісана, што гэтая практыка мусіць быць пашырана. Канешне, пашырацца планавалася на ўсю тэрыторыю Вялікага Рэчы Паспалітай, і тут ёсць такая сітуацыя. Менавіта яна паказвае тое, што імкнуліся, каб расійскі пасол і яго прыхільнікі не пабачылі гэтую пастанову. Але, на жаль, у 1966 годзе Станіслав Аўгуст Паніатоўскі меў меркаванне, што атрымаецца ўжо гэтай рознагалоссі пазбегнуць і такім чынам адмяніць ліберум вета, у тым ліку у пытаннях галасавання скарбовых. Каб было зразумела, што такое пытанне галасавання у пытаннях скарбовых? Гэта пытанне, напрыклад, падаткаў на войска. Так хітра таксама зноў хавалася галоўная мэта – павелічэнне войска. Мы увядзем новыя падаткі, і з дапамогай іх адбудзецца павелічэнне войска. Ну і, канешне, расійскі новы пасол Арапнін атрымаў вельмі сур'ёзны загад, каб гэтага не было зроблена. І таму падчас сойму, які фактычна польская даследчыца Зафія Зялінская слушна называецца, што гэта быў сойм, дзе быў прайграна барацьба за ліберум вета. Сапраўды, на гэтым сойме адбылося то, што чакалася, напрыклад, тымі ж чартарыстамі, якія адгаворвалі караля. Фактычна, гэтая Канстытуцыя 1964 года атрымала больш дакладнае тлумачэнне, дзе ўжо было канкрэтна сказана, што мы не будзем на гэтыя пытанні скарбовыя вырашаць большасцю галасоў, а толькі адзінагалосна. Фактычна, мы вяртаемся да гэтага пытання ліберум вета. І што вельмі цікава, яшчэ хачу звярнуць увагу. Каралю атрымалася ўзяць кароткі рэванш. І сёння мы маем пэўную дату, якая супадае, хоць і не круглая. У 1766 годзе, у ноч з 29 на 30 лістапада, пад самы канец сойма, атрымалася прыняць на сойме рашэнне о галасаванні большасцю на пасольскіх сойміках. Як гэта не дзіўна, нават падчас далейшых канфедэрацый у пытаннях дысідэнтаў, на сойме 1968 года гэта Канстытуцыя была пацверджана. Ну, гэта паказвае, што гэта было падтрымана ў тым ліку і расійскім урадам. Прычынай было тое, што было разуменне, што галасаванне на ўзроўні павета большасцю нясе хутчэй аслабляе каралеўскую ўладу, але не нясе пагрозы, напрыклад, таму, што на сойме будуць прыняты якія-то рашэнні, якія былі непажаданы для расіян.
І што яшчэ хацелася б звярнуць увагу. Адначасова на гэтых двух соймах зноў адбываецца далейшае паслабленне соймікаў праз рашэння, якія аслаблялі іх гаспадарча-фінансавыя пытанні. Ну, фактычна мы бачым, што сітуацыя нават пагаршаецца ў адносінах да сойма 17 года, калі гэта ўпершыню было зроблена. А ў выніку толькі цывільна-вайсковыя камісіі вярнулі фактычна тое, што соймікі наконец-то маглі выказвацца і ўвогуле займацца пытаннямі самакіравання. Гэта вельмі важна. Фактычна соймікі становяцца непатрэбны ўнутры павета. Разумееце? І гэта была такая мэтанакіраваная палітыка, якая праводзілася, напрыклад, расійскім урадам. І на што яшчэ хочацца сказаць. Вось гэтыя рэформы 64-66 года, яны былі вельмі палавінчатымі. Адначасова атрымалася фактычна паўсюль замацаваць галасаванне большасцю на сойміках. Але, напрыклад, гаспадарчыя соймікі былі пазбаўлены вялікага кола пытанняў, якія датычыліся самакіравання. Фактычна быў нанесены вельмі моцны удар па самакіраванню ў паветах. І гэта вельмі важна. Адначасова ліберум вета было замацавана на ўзроўні сойма. І гэта таксама вельмі важна. У далейшым гэта яшчэ прывяло да з'яўлення ўвогуле такіх кардынальных правоў, якія ўвогуле не мелі быць перагляданы, гарантамі якіх былі замежныя краіны. Мы бачым такі своеасаблівы пратэктарат, калі фактычна унутраная нават будова, у дадзеным выпадку нават парламентарная будова, яна была абмежавана і кантралявалася з-за мяжы. І у дадзеным выпадку ключавым з'яўляецца тое, што былі аслаблены унутры дзяржаўныя інстытуты, аслаблены з ініцыятывай, безумоўна, з-за мяжы. Гэты замежныя акторы выкарысталі тыя ж праблемы, якія, бо сапраўды былі канфлікты ў справе правядзення гэтых рэформаў. І ў выніку мы атрымалі слабую краіну, якая была не ў стане сябе бараніць і скончыла фактычна сваё існаванне у выніку трэцяга раздзелу Рэчы Паспалітай. Дзякуй за ўвагу. Шановныя сябры, шановныя калегі, я звяртаюся зараз да тых, хто нас слухае. З пэўных прычын мы не будзем паказваць дыскусію ў зале у сеці. Але кожнае з вашых пытанняў, якія былі зададзеныя адпаведна на канале YouTube ці ў сацыяльных сетках, мы прааналізуем і паспрабуем пісьмова адказаць адпаведна ў каментарах, адпаведна кожнай сеткі, дзе была інфармацыя пра сённяшнюю нашу падзею. Я вельмі спадзяюся, што пытанні будуць вострыя, і вельмі спадзяюся, што ўсе ўдзельнікі дыскусіі на гэтыя пытанні адкажуць. Дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч.